Мои дорогие парафіяне, уміловані у Христе Пану браты і сёстры, дорогие слухачы недзельнай проповедzi, сёння урачыстасць усіх святых. Разважаў, пра што сёння казаць вам в эту вялікую урачыстасць, таму што думак проста шмат і перапаўняюць маё сэрца радасць, усведамляючы сабе той момент, што Гасподзь мяне чакае там. Езус сказаў сваім вучням: «Я адыходжу да Айца, але прыйду, каб забраць вас да сябе». Я жыву этой надзеей сустрэчы с Отцом, с Езусом, с Марией, с моими покровителями, святым Николаем, святым Винцентом, а Паулю, іншими святыми, яких люблю. Мои хорошие, это реальность. Это не миф, это не иллюзия, это некий там фанатичный погляд костёла, да, что вот там про небо там говорят, да где то небо, мы тут на земле, нам надо тут вопросы решать. Не, мои хорошие. Так вот, про что сегодня хотел бы разважить. Задумался, что костёл святый звертается до святых у літургії і у сакраменталіях редко, але конкретно, у яких моментах. Падчас літургії хросту, у Великую суботу, калі мы обновляем свою сувязь с Господом, калі мы обновляем свои обещания хросту, отракаемся граху, зла и сатаны, и вызнаем веру в Бога, Отца, Сына и Святого Духа, и калі звычайно отбывается у литургии хрост дорослых, вот так предписано, что у пасхальной литургию хрост принимают дорослые, тады костёл молится летании до всех святых. Вы памятаете, не? Чему? Тому, что праз хрост, мои хорошие, мы становимся Божьими детьми, и мы починаем свой шлях святости. Мы починаем свои адносины с Отцом, як ягоныя дети. Калі Бог наш Отец, а мы Его дети, то мы образ Отца хочем отбивать у нашем сердце, мы хочем наследовать Отца, бо Он есть добрый. Иисус сказал в Евангелии: только Отец есть добрый. И наследовать мы можем так сапраўды только Отца Небесного, потому что только Он есть святый. И в Библии сказано: будьте святы, как и Отец ваш, святый в небесах. І вось пры пачатку гэтага шляху дзяцінства Божага мы молімся да ўсіх святых. Для чаго? Таму што, мои хорошие, яны прашлі гэты шлях і прашлі яго дастойна. І яны ўжо ў доме Отца. І яны былі таксама людзьмі звычайнымі, як і мы. Яны распачыналі так вельмі звычайна свой шлях. Ад хросту. З дзяцінства яны пачыналі змагацца з подступамі злога духа. З дзяцінства яны змагаліся са сваёй слабой людской прыродай. І таму мы молім святых, просім: вы памагіце нам, каб мы прашлі гэты шлях дастойна, як вы. Знаеш, якая мудрасць касцёла? Чаму касцёл у гэты вечар, у вігілійны пасхальны вечар моліцца і просіць заступніцтва святых? Каб мы не змарыліся, не спыніліся на гэтым шляху. Мы просім іх заступніцтва. Таксама это для нас такі пэўны знак, каб мы ў гэтыя моманты жыцця, калі нам вельмі цяжка, калі сатана адрывае нас ад шляху Божага, калі ён паказвае: тут рай на зямлі, тут будуйцеся, тут усе свае надзеі пакладайце тут. А што ў Пісанні сказано? Калі мы толькі тут пакладаем нашу надзею на Господа, то якая наша вера? Не тут ёсць рай. Рай – это небо. Рай – это присутность Бога.
Это быть с Отцом, со святыми. Это вельми важно. Мы живем перспективой вечности. Мы не просто материя, мы не просто люди, да, тут на земле капошкаемся в своих неких там проблемах. У нас перспектива вечности. І калі мы ўсведамляем сабе гэту справу, то ўсё ў нашым жыцці павінна быць падпарадкавана духоўным каштоўнасцям. І гэта павінна ўпраўляць жыццём хрысціяніна. Чытайце біяграфіі святых. Праходзьце шлях разам з імі. Святы наш Ян Павел II, напрыклад. Мы зараз перажываем у касцёле каталіцкім у Беларусі якраз такі год, прысвечаны папу Яну Павлу II. Ён быў хрышчаны ў Вадавіцах, да? Там радзіўся, там прашло ягонае дзяцінства. Там таксама, калі хрысцілі папу, маленькага кароля Вайтылу, у хрысцільніцы, которую ён потым, як уже стаў папам рымскім, цалаваў і абнімаў і гаварыў Господу: Господь, тут пачаўся мой шлях. Папа цалаваў сваю хрысцільніцу і казаў: тут распачаўся мой шлях з Господом. Але ўспомніце, пачытайце біяграфію папы рымскага, святога ўжо. Які яго быў шлях цярністы. Мама адышла. Тата выхоўваў кароля ў якіх варунках? Вайны. У варунках вайны. Пакліканне да святарства, да, і вучоба, усё адбывалася ў вельмі складаныя часы. Ён ішоў тым шляхам, углядаючыся ў святых. Чытаў дзелы святых, Яна ад крыжа чытаў. Да? Чытаў, што мы чытаем, да? А з каго мы бяром прыклад? Это вельмі важна, не? Помніце пра святых, это тыя людзі блізкія нам, яны вельмі нам блізкія, яны прашлі гэты шлях ад хросту. І таму мы молімся падчас, яшчэ раз паўтараю, вось этой вігіліі пасхальнай прызываем усіх святых, каб мы ад моманту хросту усведамлялі сабе, хто мы. Мы дзеці Бога. Наш Отец – это Бог. Наше жыццё – это святасць. Паслухайце, як прыгожа сёння псалміст у 24-м псалму кажа: «Хто ўзыдзе на гару Пана? Хто стане на святым месцы ягоным? Той, у каго рукі бязвінныя і чыстае сэрца, хто не схіляў сваёй душы да марнасці». Што ёсць марнасць? Усё, што не вечнае, усё, што не належыць да любові, усё, што не дае жизни, это ёсць марнасць. А як сатана обманвае сёння ў сучаснасці людзей? Людзі прывязваюцца да таго, што марнае, і жывуць гэтым, і таму ў свеце няма міру. І ў другі момант. Касцёл молится про заступництво святых. Мне теперь приходится часто молиться. Славлю Господа за это. Это молитва экзорцизма. Обряд экзорцизма – это сакраменталий, в котором костел молится и просит Бога, как вызволил человека с-под улады злого духа, коли злый дух вельми моцно дзейнічае на жыццё гэтага человека. И кожны экзорцизм в ритуале пробягае праз літанію да ўсіх святых. А навошта ў гэты момант мы молімся і прызываем усіх святых? О, это вельмі важна. Таму што ў змаганні са злом мы слабыя. Мы патрабуем падтрымкі. Мы патрабуем рукі добрага блізкага чалавека, любячага. Мы патрабуем заступніцтва святых, которые как раз таки прошли увесь шлях змагання са злым духам. Калі чытаеце біяграфіі святых, яны праходзілі праз вялікія выпрабаванні, праз вялікія змаганні са злым духам. Отец Піо, стигматик 20-го стагоддзя, не? Ведаеце пра отца Піо? Д'ябал яго так дёргаў, ён збіваў яго. Отца Піо кідаў сатана аб ложак, аб стенку. Ён з фонарамі хадзіў, отец Піо. Д'ябал прыходзіў уночы,
палохаў яго, змагаўся за ім. Прекрати молиться, прекрати дапамагаць людям, прекрати спавядаць. Ён просто отца Піо так вот. Да? Отец Піо выстаяў змагання за злым духам. І цяпер, калі я толькі прызываю отца Піо, д'яблы ўжо бесяцца і баяцца яго. Разумееце, святыя падчас экзарцызма, яны што робяць? Яны прыходзяць на дапамогу церквічаму. Яны абараняюць гэтую асобу. Яны моляцца да Отца аб абароне гэтага чалавека, якога злы духі просто мучаюць, церзаюць яго. І ведаеце, калі апантаны чалавек видзіць злых духаў, демонаў, то ён не толькі демонаў, калі мы молімся да святых, яны бачаць святых. На экзарцызмы прыходзяць святыя. Мне якраз таки прыходзіла момант маліцца ва ўрачыстасць усіх святых. І калі мы маліліся, злы дух гудаў во все стороны. Убери их отсюда. Святые приходили мне на помощь. Разумеете? Это все реально. Духовный мир – это реально. Святые никуда не пропали, так як и никуда не пропадают души померлых. Тому, мои хорошие святые, это наши заступники. Треба их призывать, треба их наследовать. Это шлях, который кожны з нас павінен прайсці ад пачатку, ад хросту, праз усё пілігрымаванне зямное, праз змаганне са злом. Это борьба. Вы же разумеете, что жыццё хрысціяніна – гэта пастаяннае змаганне. Это не то, что там, помолились, да, тут Господь мне все вопросы решает. Вы что? Это не вера. У Царства Божие, у Божие валадарства с брудом не ўваходзіш. Як золото ў агні закаляецца кожная душа, праходзячы праз гэта жыццёвае выпрабаванне. Это вельмі важно. Таму, мои хорошие, призывайте святых, наследуйте их, молитеся да іх. Трэба нам ажыўляць культ. Дарэчы, культ святых толькі ў каталіцкім касцёле і ў праваслаўнай царкве. У пратэстантаў, у баптыстаў, у іншых веравызнанняў няма культу святых. А ў нас ёсць. Багацце касцёла – это вялікае багацце касцёла, толькі мы не ўмеем з іх карыстаць, гэтага багацця карыстаць, на жаль. І таму я хацеў сёння з вамі гэтым падзяліцца. І напрыканцы. Кожны, хто мае надзею на яго. Это сёння святы Ян Апостал у першым сваім пасланні нам нагадвае, прыпамінае нам. Кожны, хто мае надзею на яго, на Господа, не? Робіць сябе безаганным, як і ён ёсць безаганным. Не бойцеся быць добрым. Не саромцеся сумленнасці. Не саромцеся любові. Не саромцеся справедливости. Вы чули, что у Евангелии Господь сказал? Счастливые убогие духом, счастливые засмученные, счастливые лагодные, счастливые милосердные, чистые сердцем, миротворцы. Вось богатье наше. Вось это фундамент духовный, на котором будуется наш вечный дом. Вось гэта инвестиции, которые христианин повинен укладать у свой банк. Разумеете, это инвестиции, это миротворчесть, это чистыня сердца, это милосердность, это лагодность, убогость духом. Это якости святых. Тому, мои хорошие, мы сегодня молимся и просим их заступництва. И просим, каб святые дапамаглі нам, каб мы на этом шляху не развернулись, каб мы заўсёды шли ў кірунку неба і наследовали нашего Отца, углядаючыся ў іх прыклад. Аминь.